Абласны этап алімпійскіх дзён моладзі – гэта адборачны этап мацнейшых стралкоў у каманду, якая прадставіць нашу вобласць на Кубку Беларусі. Сейчас у нас здесь вот на всех этих соревнованиях вообще 54 спортсмена нашей Брестской области участвуют. Непосредственно в тире «Динамо» проходит стрельба по стрельбе из пистолета. То есть вся пистолетная команда здесь проходит. Сегодня у нас было упражнение для девочек МП-4 называется. Это стрельба по круглой мишени, 5 пробных и 30 зачетных выстрелов. Дзіўна, але сярод удзельнікаў спаборніцтваў у абсалютнай большасці дзяўчынкі. Алеся Патапенка прыйшла ў спорт 5 гадоў таму. Звязаць сваё будучае жыццё з ім ці ўсё ж не, пакуль думае. Але трэніроўкі відавочна прыносяць свае вынікі. Алеся не раз змагалася за права прадстаўляць вобласць на рэспубліканскіх спаборніцтвах. Сначала меня подружка позвала прийти попробовать. Я попробовала, потом понравилось, никогда не смущало, что там парни, может, они сильнее. У параўнанні з футболам або хакеем кулявая стральба, вядома, мае істотна менш прыхільнікаў. Але тым не менш Беларусь ведае шмат славутых прадстаўнікоў гэтага спорту, пераможцаў алімпіяд, чэмпіянатаў Европы і свету. У гэтым спорце не трэба хутка бегаць і высока скакаць. Самае галоўнае патрабаванне – думаць. Самае главное, чтобы была светлая голова. В этом виде спорта очень много влияет психология, мышление и то, как относишься к тому или иному делу. Кулявая стральба загартоўвае характар, дапамагае ўтаймаваць эмоцыі і думаць стрымана, а таксама вучыць адказнасці за кожны свой крок. Бясспрэчна, для развіцця асобы якасці вельмі важныя. Не менш важкі плюс і самадысцыпліна. Здесь есть очень много моментов, которые нужно запретить самому себе сделать. То есть запретить там заведомо плохой выстрел сделать, то есть вовремя остановиться, готовиться, настраиваться на каждый выстрел. Вынікі алімпійскіх дзён моладзі Брэсцкай вобласці па кулявой стральбе падвядуць 23 лютага. Ірына Карольчынка, Тыграна Капян, Тэлерадыёкампанія Брэст.